Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 15. Людзі мантыі і людзі мяча. На наступны дзень пасля гэтых падзей, калі Атос так і не з'явіўся, спадар дэ Трэвіль быў праінфармаваны д'Артаньянам і Партосам аб тым, што здарылася. Што да Араміса, то ён узяў 5-дзённы адпачынак і, як казалі, адправіўся ў Руан па сямейных справах. Спадар дэ Трэвіль быў сапраўдным бацькам для сваіх салдат. Нават самы просты і малавядомы з іх, адразу ж апрануўшы мундзір роты, мог быць упэўнены ў яго дапамозе і падтрымцы гэтак жа, як быццам ён быў ягоным родным братам. Таму ён неадкладна адправіўся ў канцылярыю лейтэнанта крымінальнай паліцыі. Быў выкліканы афіцэр, які камандаваў пастом Чырвонага крыжа, і шляхам паслядоўных распытванняў стала вядома, што Атос утрымліваецца ў цытадэлі Форт Лэвек. Атос прайшоў праз усе допыты, падобныя да тых, праз якія праходзіў Банасье. Мы ўжо былі сведкамі сцэны, дзе два зняволеныя сутыкнуліся тварам да твару. Атос, які да таго часу нічога не казаў, баючыся, што д'Артаньяну не хопіць часу для абароны, у гэты момант абвясціў, што яго завуць Атос, а не д'Артаньян. Ён дадаў, што не ведае ні спадара, ні спадарню Банасье, ніколі не размаўляў ні з адным з іх, што о 10 гадзіне вечара прыйшоў наведаць свайго сябра спадара д'Артаньяна, але да гэтага часу знаходзіўся ў спадара дэ Трэвіля, дзе абедаў. 20 сведкаў, дадаў ён, могуць пацвердзіць гэта. І ён назваў некалькі знакамітых людзей, сярод якіх быў герцаг дэ ла Трэмуіль. Другі камісар быў гэтак жа збянтэжаны, як і першы, такім простым і ўпэўненым адказам мушкецёра. Камісар жадаў адпомсціць Атосу за тое, што людзі мантыі заўсёды застаюцца ў цені людзей мяча. Але імя спадара дэ Трэвіля і асабліва імя герцага дэ ла Трэмуіля прымусілі яго задумацца. Тады Атоса адправілі да кардынала. Але, на жаль, у гэты момант кардынал знаходзіўся ў Луўры разам з каралём. Менавіта ў гэты час спадар дэ Трэвіль, пасля беспаспяховых візітаў да лейтэнанта крымінальнай паліцыі і губернатара Форт Лэвек, прыйшоў у палац. Як капітан мушкецёраў, спадар дэ Трэвіль меў права ўваходу ў любы час. Добра вядома, наколькі моцнай была нянавісць караля да каралевы і як странна кардынал падтрымліваў гэтыя забабоны. У пытаннях інтрыг кардынал значна больш не давяраў жанчынам, чым мужчынам. Адна з галоўных прычын гэтага недаверу – сяброўства Ганны Аўстрыйскай з герцагіняй дэ Шаўроз. Гэтыя дзве жанчыны прыносілі яму больш неспакою, чым вайна з Іспаніяй, канфлікт з Англіяй або фінансавыя праблемы. На ягоны погляд, і згодна з яго перакананнямі, герцагіня дэ Шаўроз не толькі дапамагала каралеве ў палітычных інтрыгах, але і ў яе любоўных справах, што турбавала яго яшчэ больш. Як толькі кардынал згадаў герцагіню дэ Шаўроз, якая, хоць і была саслана ў Тур і афіцыйна знаходзілася там, але па чутках на самай справе прабыла 5 дзён у Парыжы і выслізнула з-пад назірання паліцыі, кароль ускіпеў. Нашчадкі з цяжкасцю могуць зразумець такі характар, які гісторыя можа растлумачыць толькі фактамі, але ніколі логікай. Але калі кардынал дадаў, што спадарыня дэ Шаўроз не толькі была ў Парыжы, але і тое, што каралева аднавіла з ёю адну з тых таямнічых перапісак, які ў той час называлі змовай, калі ён сцвердзіў, што ён, кардынал, вось-вось разблытае самы складаны вузел гэтай інтрыгі, што момант арышту, калі ўсе доказы былі сабраныя, пасланец каралевы да выгнанай герцагіні быў схоплены, адзін з мушкецёраў асмеліўся гвалтоўна перапыніць ход правасуддзя, напаўшы заголенай шпагай на шаноўных людзей закона, якім было даручана сумленна расследаваць усю гэтую справу і перадаць яе на разгляд караля. Луі XIII не змог стрымацца. Ён зрабіў крок у бок пакоя каралевы з той бледнай нямой лютасцю, якая, калі вырывалася на волю, штурхала яго да самых бязлітасных жорсткасцяў. І ўсё ж, пры гэтым кардынал яшчэ не сказаў ні слова пра герцага Бекінгема. У гэты момант увайшоў спадар дэ Трэвіль, халодны, ветлівы, бездакорна апрануты. Убачыўшы кардынала і заўважыўшы змену на твары караля, спадар дэ Трэвіль зразумеў, што апынуўся ў сітуацыі, падобнай да біблейскага Самсона сярод філістымлянаў. Людовік XIII ўжо паклаў руку на дзвярную ручку,
але ад шуму ўваходу спадара да Трывіля ён павярнуўся. Вы прыйшлі вельмі дарэчы, спадар, сказаў кароль, які, калі яго гнеў дасягаў пэўнай ступені, не мог схаваць сваіх эмоцый. Я даведаўся вельмі цікавыя рэчы пра вашых мушкецёраў. А я, адказаў Трывіль халодна, маю таксама цікавыя рэчы, каб распавесці вашай вялікасці пра гэтых людзей мантыі. Што вы кажаце? Запытаўся кароль з гонарам. Я маю гонар паведаміць вашай вялікасці, працягваў спадар де Трывіль тым жа тонам, што група пракурораў, камісараў і паліцэйскіх, вельмі шаноўных людзей, але, як бачна, вельмі варожа настроеных да нашага мундыра, узяла на сябе смеласць арыштаваць у адным доме, вывесці на адкрытую вуліцу і змясціць у форт Левек мушкецёра, якога, я дакладней, якого ваша вялікасць ведае, мушкецёра з бездакорнай рэпутацыяй, са славутым іменем, мушкецёра, якого ваша вялікасць шануе, спадара Атоса. Атос, механічна паўтарыў кароль. Так, вядома, я ведаю гэта імя. Ваша вялікасць можа ўзгадаць, працягваў Трывіль, што спадар Атос – гэта мушкецёр, які падчас таго непрыемнага двубою, пра які вам вядома, на няшчасце цяжка параніў спадара де Каюзака. Дарэчы, пане, звярнуўся ён да кардынала, спадзяюся, спадару де Каюзаку ўжо лепей. Дзякуй, адказаў кардынал, разлавана кусаючы вусны. Атос, працягваў Трывіль, наведваў аднаго са сваіх сяброў, які быў адсутны ў той момант. Гэта быў малады біарнец, кадэт у роце спадара Дезасара, у гвардыі вашай вялікасці. Атос ледзь паспеў прыйсці, узяць у рукі кнігу, чакаючы вяртання сябра, як змяшаная група судовых прыставаў і салдат з'явілася, каб узяць штурмам дом, выламаць некалькі дзвярэй. Кардынал зрабіў каралю знак, які азначаў: гэта той самы выпадак, пра які я вам казаў. Мы ведаем, перапыніў кароль. Усё гэта зроблена ў нашых інтарэсах. У такім выпадку, сказаў Трывіль, гэта таксама ў інтарэсах вашай вялікасці, што адзін з маіх мушкецёраў, які быў невінаваты, быў схоплены, пасаджаны паміж дзвюма вартавымі, як злачынец, і што гэты доблесны чалавек, які 10 разоў праліваў сваю кроў на службе ў вашай вялікасці і гатовы праліць яе зноў, быў праведзены праз вуліцы на здзек натоўпу. Няўжо? Сказаў кароль, які пачаў вагацца. Няўжо ўсё так і было? Спадар де Трывіль, сказаў кардынал з халоднай стрыманасцю, забывае сказаць вашай вялікасці, што гэты невінаваты мушкецёр, гэты доблесны чалавек, за гадзіну да гэтага напаў са шпагай у руках на 4 камісараў следства, якія былі пасланы мною расследаваць справу найвышэйшай важнасці. Няхай ваша правялебнасць паспрабуе даказаць гэта, усклікнуў Трывіль з гасконскай прастатой і вайсковай шчырасцю. Бо за гадзіну да гэтага спадар Атос, які, дарэчы, я адкрыта прызнаю перад вашай вялікасцю, сапраўды чалавек найвышэйшага роду, зрабіў мне гонар, павячэраўшы са мной, і пасля гэтага размаўляў у гасцінай майго дому з герцагам де ла Трэмуйлем і графам де Шалю, якія выпадкова там знаходзіліся. Кароль паглядзеў на кардынала. Пісьмовае следства гэта пацвярджае, сказаў кардынал, адказваючы ўслых на маўклівы запыт яго вялікасці. І пацярпелыя склалі наступны пратакол, які я маю гонар прадставіць вашай вялікасці. Ці можна параўноўваць пісьмовы рапарт людзей мантыі са словам гонару ваяра? З гонарам адказаў Трывіль. Ды замоўкніце ўжо, Трывіль, сказаў кароль. Калі яго правялебнасць мае падазрэнне да аднаго з маіх мушкецёраў, працягваў Трывіль, то правасуддзе спадара кардынала настолькі вядомае, што я патрабую следства. У доме, дзе праводзілася следства, спакойна працягваў кардынал, пражывае, як мне падаецца, малады беарнец, сябар гэтага мушкецёра. Ваша правялебнасць мае на ўвазе спадара Д'Артаньяна? Я маю на ўвазе маладога чалавека, якога вы падтрымліваеце, спадар де Трывіль. Так, ваша правялебнасць, менавіта яго. Вы не падазраеце, што ён даваў кепскія парады? Атосу? Чалавеку ўдвая старэйшаму за яго? Перапыніў Трывіль. Не, пане,
Да таго ж, д'Артаньян правёў увесь вечар у мяне. Ах так, сказаў кардынал. Дык усе, атрымліваецца, правялі вечар у вас? Ці сумняецца ваша правілебнасць у маім слове? Спытаў Трэвіль, чый твар запалаў ад гневу. Не, божа захавай, адказаў кардынал. Але ў колькі гадзін ён быў у вас? Ах, гэта я магу сказаць дакладна, ваша правілебнасць. Бо калі ён увайшоў, я заўважыў, што было толькі палова на 10 на гадзінніку. Хоць мне здавалася, што было ўжо пазней. А ў колькі ён выйшаў з вашага дома? А палове на 11, праз гадзіну пасля гэтай падзеі. Ну, адказаў кардынал, які ні на імгненне не змог сумнявацца ў сумленнасці Трэвіля і які адчуваў, што перамога выслізвае ў яго з рук. Добра, але ж Атоса арыштавалі ў доме на вуліцы Фасуае. А што, сябру забаронена наведваць сябра? Або мушкецёру з маёй роты забаронена сябраваць з гвардзейцам з роты Дэзасара? Так, калі дом, дзе ён сябруе, падазроны. Гэты дом падазроны, Трэвіль, сказаў кароль. Магчыма, вы не ведалі? Прызнаюся, пане, не ведаў. Дом можа быць падазроным, але я адмаўляю, што гэта тычыцца той яго часткі, дзе жыве спадар д'Артаньян. Бо я магу сцвярджаць, пане, што не існуе больш адданага слугі вашай вялікасці і больш гарачага прыхільніка спадара кардынала. Хіба не гэты д'Артаньян параніў жусака ў той няшчаснай сутычцы каля кляштара кармелітаў? Запытаўся кароль, зірнуўшы на кардынала, які пачырванеў ад злосці. І на наступны дзень бернажу. Так, пане, гэта той самы чалавек, і ваша вялікасць мае добрую памяць. Дык што ж нам цяпер рабіць? Спытаў кароль. Гэтае пытанне хутчэй да вашай вялікасці, чым да мяне, адказаў кардынал. Я сцвярджаю яго вінаватасць. А я яе адмаўляю, адказаў Трэвіль. Але ў вашай вялікасці ёсць суддзі, і яны прымуць рашэнне. Так будзе найлепш, сказаў кароль. Перадайце справу суддзям. Гэта іх праца, яны яе выканаюць. Толькі, дадаў Трэвіль, сумна, што гэтыя няшчасныя часы нават самая бездакорная рэпутацыя і найбольшая харобрасць не могуць абараніць чалавека ад ганебных падазрэнняў у пераследу. Войска, запэўніваю вас, пане, будзе вельмі незадаволена, калі на яго пачнуць распаўсюджвацца такія жорсткія меры з-за паліцэйскіх спраў. Гэтае выказванне было даволі неасцярожным, але спадар дэ Трэвіль зрабіў яго цалкам свядома. Ён жадаў выбуху, бо, калі выбухае міна, з'яўляецца агонь, а агонь асвятляе. «Паліцэйскія справы!» — усклікнуў кароль, падхапіўшы словы Трэвіля. «Паліцэйскія справы! І што вы пра іх ведаеце, спадар? Лепш займайцеся сваімі мушкецёрамі і не раздражняйце мяне. Паводле вашых слоў, калі, барані Божа, мушкецёры арыштаваны, Францыі пагражае небяспека. Што за шум вакол аднаго мушкецёра? Ды я, халера, арыштаваў бы 10, 100, усю роту і не дазволіў бы нават уздыху. З таго моманту, як яны апынуліся пад падазрэннем вашай вялікасці, сказаў Трэвіль, мушкецёры ўжо вінаватыя. Таму вы бачыце мяне гатовым здаць сваю шпагу, бо пасля таго, як абвінавацілі маіх салдат, няма сумневу, што спадар кардынал урэшце абвінаваціць і мяне. Лепш адразу зрабіць мяне вязнем разам з Атосам, які ўжо арыштаваны, і д'Артаньянам, якога, верагодна, таксама хутка арыштуюць. «Гасконец упарты, ці скончыце вы ўжо?» — сказаў кароль. «Пане», — адказаў Трэвіль, не паніжаючы голасу, «альбо вярніце мне майго мушкецёра, або судзіце яго». «Ён паўстане перад судом», — сказаў кардынал. «Цудоўна! У такім выпадку я папрашу дазволу вашай вялікасці абараняць яго». Кароль баяўся, што справа перарасце ў канфлікт. «Калі б яго правялебнасць не меў асабістых прычын», — пачаў кароль, але кардынал адразу перапыніў яго. «Прабачце, пане», — сказаў ён, «але калі ваша вялікасць мяркуе, што я забабонны суддзя, я адразу адыходжу ад гэтай справы». «Добра», — сказаў кароль. «Трэвіль,
Ці можаце вы паклясціся памяццю майго бацькі, што Атос быў у вас у час падзеі і што ён ніякім чынам у ёй не ўдзельнічаў? Клянуся памяццю вашага славутага бацькі, а таксама вамі, пане, каго я люблю і шаную больш за ўсіх на свеце. Будзьце ласкавыя задумацца, пане, сказаў кардынал. Калі мы вызвалім вязня без следства, мы ніколі не даведаемся праўду. Атос заўсёды можа быць знойдзены, адказаў Трэвіль. Ён заўсёды гатовы адказаць, калі людзям мантыі захочацца яго дапытваць. Будзьце ўпэўненыя, спадар кардынал, ён не ўцячэ. Я гарантую гэта. Не, ён не ўцячэ, сказаў кароль. Яго заўсёды можна будзе знайсці, як кажа Трэвіль. Да таго ж, дадаў ён, паніжаючы голас і з просьбай зірнуўшы на кардынала. Трэба стварыць ілюзію бяспекі. Гэта таксама палітыка. Гэтая палітыка Людовіка XIII выклікала лёгкую усмешку ў Рышэльё. Загадайце, як пажадаеце, пане. Вы маеце права дараваць. Права дараваць прымяняецца толькі да вінаватых, адказаў Трэвіль, які не хацеў саступаць апошняе слова. А мой мушкецёр не вінаваты. Таму гэта не міласць, пане, а справядлівасць. І ён у Форт-Лэвек? Спытаў кароль. Так, пане, у адзіночнай камеры, у сутарэннях, як апошні злачынца. Д'ябал, прамармытаў кароль. Што ж рабіць? Падпішыце загад аб вызваленні, і ўсё будзе зроблена, адказаў кардынал. Я згаджаюся з вашай вялікасцю, што гарантыя спадара да Трэвіля больш чым дастатковая. Трэвіль пакланіўся вельмі ветліва, але ў яго радасці змяшалася трывога. Ён бы аддаў перавагу, каб кардынал упарта супраціўляўся, а не так хутка саступіў. Кароль падпісаў загад аб вызваленні, і Трэвіль неадкладна забраў яго. Калі ён ужо выходзіў, кардынал усміхнуўся яму і сказаў: «Цудоўная гармонія пануе паміж афіцэрамі і салдатамі вашых мушкецёраў, пане. Гэта вельмі карысна для службы і гонар для ўсіх. Ён падкіне мне нейкую подласць і вельмі хутка», – падумаў Трэвіль. «З такім чалавекам немагчыма мець апошняе слова. Але трэба спяшацца. Кароль можа змяніць сваё рашэнне праз гадзіну. У любым выпадку, адна справа вызваліць чалавека з Форт-Лэвека ці Бастыліі, а зусім іншая – пасадзіць яго туды зноў». Спадар дэ Трэвіль трыумфальна ўвайшоў у Форт-Лэвек і вызваліў мушкецёра, які заставаўся ў поўным спакоі і абыякавасці на працягу ўсяго зняволення. Першым, што ён сказаў д'Артаньяну пры сустрэчы, было: «Ты лёгка выкруціўся, хлопча. Гэта табе за ўздар жусаку. Застаецца яшчэ бернажу, але не трэба занадта спадзявацца на поспех». І сапраўды, спадар дэ Трэвіль меў усе падставы не давяраць кардыналу і меркаваць, што справа яшчэ не скончана. Не паспеў ён выйсці, як кардынал звярнуўся да караля. «Цяпер, калі мы нарэшце адны, пане, давайце пагаворым сур'ёзна. Герцаг Бекінгем быў у Парыжы 5 дзён і толькі гэтай раніцай пакінуў горад.